Вітаю, шановныя сябры. Сёння паговорым пра кнігу Александра Цвікевіча з назвай «Погляд Пятра Бессонова на беларускую справу». Эта кніжка выйшла ў Коўні ў 1922 годзе. Кніжка вельмі цікавая, з майго гледзяшча ёсць адказам на пэўныя беларускія пытанні, якія ўзнікалі ў 19 і пачатку 20 стагоддзя. На пачатку трошкі пра Александра Цвікевіча, хто ж это такі. Ён нарадзіўся ў Берасці ў 1888 годзе. Быў сынам фельчара з чыгуначнай лякарні ў Берасці. Скончыў юрыдычны факультэт Петербургскага універсітэта ў 1912 годзе. Пэўны час працаваў прысяжным павераным ці адвакатам у Пружанах і Берасці. У час Першай сусветнай вайны апынуўся ў бежанстве. У бежанстве ён быў у Туле, увогуле ў цэнтральных губернях Расійскай імперіі. І пазней, у 1917 годзе, пасля распаду Расійскай імперіі, Александр Цвікевіч уключыўся ў беларускі нацыянальны рух. Быў дэлегатам першага усебеларускага з'езду, які прайшоў у Менску ў снежні 1917 году. Удзельнічаў у органах кіравання Беларускай Народнай Рэспублікі. Пэўны час нават быў старшынём рады Беларускай Народнай Рэспублікі, удзельнічаў у перамовах у Берасці паміж савецкай Расіяй і кайзераўскай Германіяй. Тым ці іншым чынам быў на дыпламатычнай службе. У 1925 годзе правёў другую палітычную нараду ў Берліне, на якой частка ўраду БНР склала свае паўнамоцтвы, і ў лістападзе 1925 году ён пераехаў у Менск. У Менску працаваў у Інбелкульце, пазней у Інстытуце гісторыі Беларускай акадэміі навук. У 1930 годзе быў арыштаваны, пазней у 1937 годзе другі раз арыштаваны і расстраляны 30 снежня 1937 году. Вось такая кароткая біяграфія гэта бліскучага інтэлектуала, чалавека, які напісаў шэраг працаў. Найбольш вядомая праца яго прысвечаная заходнерусізму, нарыс гісторыі грамадскай мыслі ў Беларусі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вось эта кніга вытрымала 2 выданні. І таксама ён быў вядомым публіцыстам, пісаў шэраг артыкулаў, прысвечаных беларускаму пытанню, беларускай мове, праблемам беларускай дзяржаўнасці. Якраз вось Александр Цвікевіч, ён знаходзіцца ў такой пляядзе тых людзей, якія вельмі моцна паўплывалі на беларускі нацыянальны рух пачатку, можна сказаць, першай траціны 20-го стагоддзя. Ну, а цяпер варта, канешне, сказаць таксама трошкі пра Пятра Бессонова, погляды якога аналізуе Александр Цвікевіч. Пётр Бессонов нарадзіўся ў Маскве ў 1928 годзе. Ён скончыў духоўную семінарыю, таксама гісторыка-філалагічны факультэт Маскоўскага універсітэта. Вельмі цікавіўся славянскімі мовамі, быў спецыялістам па польскай, серба-харвацкай, балгарскай і беларускай мовах. Выдаваў граматы, акты Вялікага княства Літоўскага, быў выдаўцом, таксама этнографам, збіраў этнаграфічныя матэрыялы. Пэўны час працаваў у сінадальнай камісіі ў Маскве і таксама быў прафесарам Харкаўскага універсітэту. Памёр Пётр Бессонов у 1898 годзе ў Харкаве. У 1864-1866 годах ён працаваў у Вільні, узначальваў Віленскую археаграфічную камісію, камісію па ліквідацыі Віленскага музею старажытнасцяў, кіраваў таксама еврейскай адукацыяй у Віленскай навучальнай акрузе, а таксама быў дырэктарам першай Віленскай мужчынскай гімназіі. Таму, пэўным чынам ён адносіцца і да Беларусі, яго біяграфія адносіцца да Беларусі. Што тычыцца ягоных поглядаў на Беларусь, то яны выкладзены ў прадмове да зборніка беларускіх песняў, якія Бессонов выдаў у 1871 годзе ў Маскве.
Ну, трэба сказаць, што Пётр Бяссонаў ён быў славянафілам паводле сваіх палітычных поглядаў, ці там, скажем так, ліберальным славянафілам. Ён вельмі цікавіўся славянскімі народамі, славянскімі старажытнасцямі. А як навуковец ён імкнуўся даследаваць Беларусь і беларускую мову як старажытную, так і сучасную 19 стагоддзя. І быў чалавекам, які асабіста прыязджаў сюды ўжо пасля складання свайго зборніка. Зборнік ён склаў паводле збораў з калекцыяў з бібліятэкі Кірэеўскага, якая перайшла да яго ў спадчыну ў 1856 годзе. Цікавы момант, што Бяссонаў знаёміўся з беларускай мовай, беларускай культурай, яшчэ не будучы ў самой Беларусі. І толькі калі ён ужо падрыхтаваў зборнік, выбухнула паўстанне 1863 году, і вось на наступны год, 1864 год, ён прыехаў у Беларусь. Такая вось яго кароткая біяграфія, і трэба сказаць, што праца яго атрымалася вельмі грунтоўнай. Ён не толькі выдаў зборнік песняў, але ў першую чаргу праца яго цікавая прадмовай. Вось гэту прадмову і аналізуе Александр Цвікевіч у сваёй кнізе «Погляды Петра Бяссонава на беларускую справу», якая, паўтаруся, выйшла ў Коўні ў 1922 годзе. Ну, што такое 1922 год? Гэта час, калі толькі была падзелена Беларусь на заходнюю і ўсходнюю. Гэта час, калі беларускі нацыянальны рух апынуўся па абодва бакі мяжы. І гэта быў перыяд, калі многія беларускія інтэлектуалы задумваліся над беларускім пытаннем. І вось якраз у гэты перыяд Александр Цвікевіч на гэтым гістарычным раздарожжы ён перачытаў прадмову Пятра Бяссонава да зборніка беларускіх песняў і знайшоў там шмат цікавага. Запрашаю вас, шаноўныя слухачы, таксама прачытаць гэту прадмову, прачытаць кніжку Александра Цвікевіча, там сапраўды нямала цікавага. А цяпер зробім невялікі агляд. Сваю працу Александр Цвікевіч ён пачынае з такога эпіграфа. Эпіграф — гэта цытата Пятра Бяссонава. Бяссонаў пісаў: «У каго ў руках слова народу, у таго і думка, і жыццё народу. Таго рука уладарная, і завецца яна ўжо не кулаком, а кіруючай правіцай». Такім чынам, вось Бяссонаў ён пісаў, ён канстатаваў, што вельмі важна увогуле даследаваць беларускую мову, таму што той, хто даследуе беларускую мову, той прэтэндуе на душу беларускага народу. У гэтым сэнсе ён быў такі чалавек бачання. Ён бачыў, што даследаванне пытанняў беларускай мовы дапамогуць яму лепш зразумець і душу, і жыццё, то бок гісторыю беларускага народу. На пачатку Александр Цвікевіч ён адзначаў, што ускраінамі, ну, у сэнсе вось ускраінамі расійскай імперіі цікавіліся толькі расійскія афіцыйныя ўлады, ну, таму што яны мелі справу з жыццём гэтых ускраінаў. А расійская грамадскасць, расійскія інтэлектуалы, яны ўвогуле не вывучалі Беларусь, для іх Беларусь да пэўнага моманту была нецікава. І ў гэтым сэнсе у расійскай літаратуры проста перадрукоўваліся афіцыйныя справаздачы і трансляваўся, рэпрадукаваўся афіцыйны погляд на Беларусь, на нашу гісторыю і нашу мову. Такім чынам, уся расійская літаратура пра Беларусь яна была ці афіцыйнай, ці паўафіцыйнай. І толькі паўстанне 1863-64 гадоў яно стала такім штуршком для расійскіх інтэлектуалаў, для расійскай інтэлігенцыі, каб выпрацаваць уласны свой погляд на Беларусь. Што ж адбывалася ў Беларусі? Чаму паўстанне ахапіла практычна ўвесь край, і якім чынам павінна рэагаваць расійская грамадскасць, не толькі царскія ўлады, але сама грамадскасць вось на падзеі гэтага паўстання. І менавіта ў гэты час і з'явіліся тэксты пра беларускае пытанне ў расійскай прэсе. Але цікавы момант, што з самага пачатку яны слаба адрозніваліся ад афіцыйных. І вось якраз адным з тых тэкстаў, які выразна адрозніваўся ад афіцыёзу, які ў той час публікаваўся і тыражаваўся, была прадмова Пятра Бяссонава да зборніка беларускіх песняў. У гэтым сэнсе на фоне ўсіх астатніх публіцыстаў, усіх астатніх інтэлектуалаў, прадмова Бяссонава яна была такой выдатнай. Як лічыў Александр Цвікевіч, з яе можна было вельмі шмат чаго зразумець. Чым жа адрозніваўся Пётр Бяссонаў ад
астатніх, як тады казалі, заходнерускіх людзей. Ну, па-першае, ён ніколі не быў у Беларусі. Ён ведаў і чытаў архіўныя дакументы, ён вывучаў там старажытныя хронікі. Як выпускнік гісторыка-філалагічнага факультэта і член камісіі па выданню старажытных грамат, ён знаёміўся з усёй працай канцылярыі Великакняства Літоўскага. Аднак вось менавіта наведаць Беларусь яму нават не прыйшло ў галаву. І толькі вось 60-е гады, ну, на той момант ён ужо быў даволі такім сталым чалавекам. На той момант яму было 35-36 гадоў. У гэтым сэнсе яго навуковыя погляды ўжо склаліся. Тады ён прыязджае ў Беларусь, наведвае Беларусь, ён спыняецца ў Вільні. Цікавы момант, што Александр Пыпін, пра якога ў нас ужо быў выпуск, звяртаю вашу увагу, што яго можна пераглядзець, ён пісаў, што Бессонаў быў першым расійскім этнографам, які займаўся Беларуссю. Ну і выглядае, што так, найбольш ранні этап працы Бессонава як навукоўца, як этнографа, ён прыпадае на канец 50-х, пачатак 60-х гадоў. У той момант расійскія навукоўцы, якія нарадзіліся ў Расіі, ніколі не былі ў Беларусі, яны фактычна не цікавіліся, не займаліся Беларуссю. Больш за тое, калі толькі выйшла кніга Бессонава ў Маскве 1871 годзе, яе вельмі моцна крытыкавалі тамтэйшыя навукоўцы. Мясцовыя, маскоўскія, піцерскія інтэлектуалы, яны не прынялі гэтай прамовы, яны казалі, што Бессонаў ён адхіліўся ад мэты сваёй працы, то бок ён не аналізуе так, лексічны, сінтаксічны, там, марфалагічны склад беларускай мовы, ён увогуле не займаецца пытаннем філалогіі, але аналізуе пытанні гісторыі, культуры, нацыянальнай філасофіі. І ў гэтым сэнсе гэта была праўда. Але з іншага боку, ну, вельмі складана было зразумець беларускую мову, беларускую культуру без аналізу беларускай гісторыі. Таму Бессонаў пачаў менавіта з аналізу гістарычнага шляху беларускага народу. Пачаў сваю прадмову. І тут Цвікевіч звяртае вельмі такую важную увагу, што Александр Пыпін, які выдаў свой вось 4-й том рускай этнаграфіі, ён шмат у чым, аналізуючы інтэлектуальнае жыццё ў Беларусі ў 50-60-е гады 19 стагоддзя абапіраецца на працы менавіта Бессонава. У першую чаргу на ягоную прадмову да зборніка беларускіх песняў. Такім чынам, Пыпін, ён апрыёры прызнаваў яе вартаснасць гэтай працу і навуковую каштоўнасць. Прадмова да зборніка беларускіх песняў, яна займае практычна траціну ўсяго тэксту. Гэта 80 старонак дробным шрыфтам, фактычна без абзацаў. Сам Бессонаў ён наракаў, што выдаўцы, выдавала гэта таварыства аматараў расійскай славеснасці, яны паскупіліся на грошы на гэта выданне, і таму павінны былі выбраць такі дробны шрыфт і такое шчыльнае размяшчэнне тэксту, што яго цяжкавата чытаць. Што, ў прынцыпе, адпавядае праўдзе. Але гэта прадмова, яна настолькі аб'ёмная, што, канешне, звяртае на сябе ўвагу, таму што вельмі рэдка пішуцца прадмовы, якія займаюць там больш за траціну ўсяго тэксту кнігі. А калі браць агульны аб'ём тэксту, таму што ў астатняй частцы зборніка публікаваліся песні, якія займалі толькі сярэдзіну старонкі, то фактычна па колькасці знакаў прадмова яна, магчыма, і да паловы тэксту даходзіць. У гэтым сэнсе Бессонаў быў навукоўцам, які акрэсліў сваю пазіцыю не толькі, можа быць, нават не столькі да беларускіх песняў, як увогуле да Беларусі. Зноў жа нагадаю, што ён ужо даўно займаўся беларускай справай, беларускім пытанням, беларускай філалогіяй яшчэ пад кіраўніцтвам свайго навуковага кіраўніка Кірэеўскага у 40-е, 50-е гады 19 стагоддзя. Да 1863 году Бессонаву ўдалося сабраць ужо каля 500 беларускіх твораў. Гэта быў такі грунтоўны том, а можа быць і 2 тамы. Якраз у той час выбухнула паўстанне, і вось Бессонаў, ён прыходзіць у гэта таварыства аматараў расійскай славеснасці і кажа, што ёсць магчымасць выдаць, як кажуць, на злобу дня. Вось гэта такі вялікі зборнік. На той момант цікавасць да Беларусі
у расійскай імперіі, у першую чаргу ў Маскве і Петербургу, яна была падвышаная, і таму адразу гэтую ягоны рукапіс быў узяты ў распрацоўку, каб надрукаваць яе. Аднак справа зацягнулася на доўгіх 8 гадоў. Такая затрымка была выкліканая чым? У тым ліку і пераездам самога Петра Бессонова у Вільню. У 1864 годзе ён пасяліўся у Вільні, куды быў запрошаны для працы ў камісіі па рэарганізацыі Віленскага музея старажытнасцяў, створанага Яўстахам Тышкевічам. Да рэчы, пра Яўстаха Тышкевіча можна паглядзець асобны выпуск на нашым канале. Дык вось, Віленскі музей старажытнасцяў падчас паўстання было вырашана рэарганізаваць. Вось расійскія ўлады вырашылі тое, што ён занадта моцна сведчыць пра самабытнасць вось гэтага беларуска-літоўскага краю, і яго трэба пераўтварыць ва ўстанову, якая будзе адпавядаць інтарэсам расійскай імперіі. Стварылі спецыяльную камісію, у якую запрасілі навукоўцаў з Масквы і Петербурга. І вось якраз з Масквы і прыехаў Бессонаў. І ён пачынае цікавіцца ўсім, што адбываецца ў краі. Зразумеў, прыехаўшы ў Вільню, што яна была цэнтрам ідэйнай барацьбы за Беларусь. І разам з тым цэнтрам інтэлектуальнага жыцця. На месцы Віленскага універсітэту быў Віленскі музей. Тут працавалі яшчэ такія славутыя мэтры даследавання гістарыяграфіі Великага княства Літоўскага, як Ярашевіч, Баброўскі, Тышкевіч, працаваў Адам Ганорый Кіркор, якія былі сур'ёзнымі гісторыкамі, якія вывучалі мінуўшчыну на вельмі высокім узроўні. І вельмі цікавы момант, што Бессонаў ён асабіста знаёміцца з імі, і вось называе іх гісторыкамі польскай школы, то бок літоўскімі гісторыкамі польскай школы. Прытым літоўскімі ён бярэ ў двухкосці. Якраз у той час, вось, нягледзячы на тое, што сітуацыя была фактычна падчас паўстання, нягледзячы на тое, што былі вельмі напружаныя унутрыграмадскія стасункі, Бессонову удаецца знайсці з імі, прынамсі з некаторымі інтэлектуаламі знайсці агульную мову. Таму што ён піша, што яго ў першую чаргу цікавіла навука, а не палітыка. І што ён прыехаў у Вільню з чыста навуковымі мэтамі, не кранаючыся палітыкі. Паводле Бессонова у тагачаснай Беларусі была наступная сітуацыя. Ён пісаў такія словы. Мясцовая гісторыя, маецца на ўвазе беларуская гісторыя, заснула, і груды помнікаў яе ляжаць без руху, ці марнеюць без увагі, і шматлікія бібліятэкі, сведчання мінулай адукаванасці і сродак для будучай. Не толькі залежваюцца без карысці, але і наўпрост трацяцца і знішчаюцца. Такім чынам, Бессонаў пісаў, што вельмі вялікая колькасць здабыткаў краю, у першую чаргу культурных здабыткаў, актаў, дзе ёсць старажытная беларуская мова. Вялікая колькасць кнігаў, старых запісаў, рукапісаў і так далей, яна проста гіне. Гіне чаму? І вось далей ягоная цытата. Дзе музеі служаць толькі дагаджаючы таму ці іншаму боку. Там, думалі мы, шырокае поле для навукі і веды. То бок, ягоная мэта была пагадзіць паміж сабой два погляды. Першы погляд гэта польскі, а другі это погляд расійскі, погляд на гісторыю і Беларусь. Ён хацеў прымірыць гэтыя погляды, і прымірыць іх можна было на той аснове толькі калі выключыць палітыку. Палітыка расійскай улады ў Беларусі, яна настолькі моцна ўплывае на навуку, што часам навука як такая знікае, як знікаюць і помнікі навуковай думкі. Такая пазіцыя, конечно, не спадабалася мясцовым уладам, і Бессонаў, нягледзячы на яго бясспрэчныя заслугі перад адукацыяй і культурай Віленскай навучальнай акругі, быў у 1866 годзе, то бок праз 2 гады пасля яго прыезду, ён быў папросту высланы з Беларусь, вымушаны быў вяртацца ў Маскву, нейкі час працаваў у бібліятэцы Маскоўскага універсітэта, пасля яго запрасілі быць ардынарным прафесарам Харкаўскага універсітэта. І вось у Харкаве ён ужо жыў да канца свайго жыцця. У Вільні ён не здолеў нічога надрукаваць. Ён падрыхтаваў зборнікі свой, фактычна працуючы ў Вільні. Але ў Вільні гэты зборнік не выйшаў і не мог выйсці, як піша Цвікевіч, з такой прадмовай. Чаму? Таму што якраз сэнс быў у тым, што
Бессонаў ён хацеў прымірыць вось гэтыя погляды на гісторыю Беларусі. Прымірыць іх можна было толькі адным спосабам, калі выдаць аб'ектыўны збор дакументаў, каб гістарычныя дакументы яны казалі самі за сябе. Ну, што на той час лічылася даволі такой, у Вільні лічылася даволі такой вялікай крамолай. Ну, як мы бачым, у Маскве гэту справу яму таксама не ўдалося давесці да канца, ён фактычна выдаў толькі першы том, але, што самае галоўнае, выдаў прадмову. І ў гэтым сэнсе для яго было вельмі важным, што на нейкім этапе, у нейкай форме ён сваю працу завяршыў. Таксама ён пісаў, што, ну, канешне, безумоўна, віленская школа даследавання Беларусі, яна значна мацнейшая за піцерскую ці маскоўскую. Проста ў Вільні сабраныя вельмі сур'ёзныя прафесіяналы, якіх патрэбна друкаваць у Піцеры ці Маскве, якіх павінны слухаць сапраўдныя навукоўцы. Таксама Бессонаў у гэты час ён папрасіў фактычна прабачэння у Яўстаха Тышкевіча. За што ён прасіў прабачэння? Ён просіць прабачэння ў сваёй жа прадмове вось гэта да зборніка за тое, што ён уключыўся ў гэту камісію. Камісія, якая рэарганізоўвала Віленскі музей старажытнасцяў, яна не была зацікаўлена ў паглыбленні навуковай веды пра Беларусь. І фактычна Бессонаў так ці інакш спрычыніўся да гэтага. Хоць ягоная мэта, як я кажу, была навуковай, ён хацеў уратаваць як мага больш беларускіх гістарычных каштоўнасцяў. І разам з тым, як піша Цвікевіч, ён пазнаёміўся з прыхільнікамі беларуска-літоўскай дзяржаўнасці, якія начыталіся Нарбута. Тэадор Нарбут у той час выдаваў сваю гісторыю Літвы ў 10 тамах, выходзілі тамы, і ён у Вільні сустрэў такую моладзь, якая выхавалася на гісторыі Літвы Нарбута. І такім чынам ён пісаў, што ў Расіі не да канца правільна разумеюць тэрмін літоўскі ці ліцвінскі. У тым сэнсе, што ён ахоплівае значна большую тэрыторыю і значна большую культуру, чым гэта прынята лічыць. Сам Бессонаў пісаў, што 50-е гады нашага стагоддзя былі шчаслівымі. Бакі, асуджаныя вечна змагацца. Маецца на ўвазе дзве традыцыі ў Беларусі. Традыцыя руска-праваслаўная і польска-каталіцкая ў беларускай культуры. Бакі, асуджаныя вечна змагацца і спрачацца, але не абавязаныя ненавідзець адзін аднаго, пачалі рашуча шукаць збліжэння якой-небудзь магчымасці жыць і працаваць разам. Палітычнае мінулае, калісьці звязаўшае іх суровай сілай і назвай Літвы, аднавілася ізноў. І натхнёна ўсе пачалі прымаць назву Літвы, літоўцаў, літоўскага, і пад гэтай назвай дзейнічаць. Ён пісаў, што мясцовы паляк, які жыў у Беларусі, каб адрозніць сябе ад кароннага паляка, які жыў у Польшчы, называўся ліцвінам. А мясцовы рускі рабіў тое самае, каб адрозніць сябе ад расейца карэннага. Такім чынам, Александр Цвікевіч, ён, аналізуючы погляды Бессонава, ён пісаў, што менавіта спадчына Вялікага княства Літоўскага, яна, ў прынцыпе, прымірыла дзве традыцыі ўнутры беларускага народу. Традыцыю праваслаўную, усходнюю, і традыцыю каталіцкую і заходнюю. У гэтым сэнсе ён бачыў такі спосаб і для расійска-польскага прымірэння, больш глобальнага. То бок, місія беларускага народу, які стварыў сваю ўласную культуру, які паўплываў на суседнія народы, гэта быць такім мастом з захаду на ўсход, з усходу на захад. І ў гэтым сэнсе для Цвікевіча Бессонаў быў такім прывабным інтэлектуалам. Ягоныя погляды ён вельмі моцна цаніў. Больш за тое, Бессонаў лічыў, што эпоха Вялікага княства Літоўскага зрабіла Беларусь самастойным краем, са сваімі культурнымі межамі. Бессонаў пісаў, што нават калі ты прыязджаеш у Беларусь, ён прыязджаў у Беларусі ў 60-е гады, то ты выразна разумееш, дзе межы Беларусі. І гэтыя межы, яны вызначаныя беларускай мовай, беларускай культурай і беларускай цывілізацыяй. Вось якраз расійскі навуковец, ён ужываў такі тэрмін беларуская цывілізацыя. І што гэта цывілізацыя, яна была вельмі моцнай. Гэта цывілізацыя ў 16 стагоддзі паўплывала на ўсе суседнія народы. Беларуская школа, яна паўплывала на Украіну. Беларуская інтэлігенцыя паўплывала на маскоўскую дзяржаву. Беларусы навязвалі сваю мову і культуру немцам, габрэям і палякам. Фактычна, вось ён казаў, што беларускі статут створаны на беларускай мове,
ён быў вельмі моцна уплывовым у прававых адносінах для ўсіх краінаў, якія акружалі Беларусь. Асабліва ўражаны быў Бессонаў беларускай вёскай, што там быт просты, паважны, неяк асабліва грунтоўны. Усё менш дзікі і грубы, усё больш ветлы. Для сябе утульны, заможны, але без раскошы, пры самастойным характары і устрыманым гумары. Праца беларуса няспешная, але доўгая і упартая. А гаспадарка беларуса у істоце грамадская, але вольная для прыватнай уласнасці. Палі даволі вырабленыя, значыць, добра апрацаваныя. Лясы і азёры з сеткай тысячаў рыбаловаў навокал. Значыць, вось вельмі багатыя лясы і азёры. Не шырокія, але выгодныя і добра утрыманыя дарогі. Вось такой ён бачыў Беларусі і казаў, што вось гэта цывілізацыя, она абсалютна адрозніваецца ўжо 60-е гады 19 стагоддзя ад суседніх краінаў. Ад Расіі, ад Украіны і нават ад заходніх краінаў. Паводле Бессонава, прамысловасць і рамёствы ў Беларусі добра развітыя. Гандаль забяспечвае поўны дабрабыт. І таннасць нават да апошніх дзён казачная. Ён здзіўляўся коштам, якія былі ў Беларусі, яны былі значна таннейшыя, чым у Расіі, хоць нягледзячы на тое, што Беларусь знаходзілася на ваенным становішчы. Мясцовае жыццё даўно забяспечанае акрэсленымі правамі. Цвікевіч пісаў, што гэта намёк на магдыбургскае права, якім карысталіся беларускія гарады. Грамадзянства не адарванае ад звычайнай рускай асновы. І тут было указанне на беларускае мяшчанства, праваслаўнае, якое з даўніх часоў утварала незалежнае ад ураду саслоўе. Беларусы не адставалі ў сваім развіцці ад заходніх суседзяў, нават самых далёкіх. І таксама ён пісаў пра тое, што ў 16 стагоддзі ў Беларусі было адкрытае публічнае судатварэнне і адпаведнае судаўстройства. А 16 стагоддзя дзейнічаў статут, адзін з найвыдатнейшых юрыдычных помнікаў. Такім чынам, для Бессонава Беларусь была такой пэўнай казачнай краінай. Мне ў першую чаргу узгадваюцца творы Уладзіміра Караткевіча. Як кажа Цвікевіч, Бессонаў, ён настолькі улюбіўся ў Беларусь, ён настолькі закахаўся ў гэты краю, які ён прыехаў, што часам незразумела, ён апісвае гэта рэчаіснасць у 16 стагоддзі, ці ён ужо сваю рэчаіснасць апісвае. Разам з тым, пасля Люблінскай уніі, як піша Бессонаў, для Беларусі надышлі цяжкія часы. Рэч у тым, што культура яна не магла развівацца пад польскім такім культурным і дзяржаўным ціскам. Таксама цяжкія часы былі пасля далучэння да расійскай імперіі. Зноў жа быў такі вельмі моцна культурны расійскі ўціск. І ў гэтым сэнсе Беларусь яна павінна была бы знікнуць. Але дзякуючы таму, што ёсць беларуская мова і беларуская культура, якая сфармавана ў часы Вялікага княства Літоўскае, і што ёсць безліч беларускіх старажытных актаў, старажытных рукапісаў, якія былі створаны ў 16-17 стагоддзях, гэта культура і гэта цывілізацыя жыве. Адзіны момант, за які Цвікевіч моцна крытыкаваў Бессонава, гэта было яго стаўленне да беларускай мовы. Ён казаў, што беларуская мова, маецца на ўвазе жывая гаворка беларускіх сялян, вельмі падабалася Бессонаву, але ён лічыў, што яна не мае перспектывы, яна не жыццяздольная, што раней ці пазней беларуская інтэлігенцыя, якая народзіцца, якая ўжо нараджалася пры ягоным жыцці, яна будзе пісаць свае творы на рускай мове, на расійскай мове. І ў гэтым сэнсе Александр Цвікевіч казаў, што Бессонаў ён марыў пра беларускага Гогаля. Калі Міцкевіч, які нарадзіўся ў Беларусі, пісаў па-польску, Гогаль, які нарадзіўся ў Украіне, пісаў па-расейску, то ён казаў, што Беларусь яна народзіць такога ж самага Гогаля па ўзроўні таленту, які будзе пісаць на расійскай мове, але які будзе пісаць пра Беларусь і з беларускім каларытам. За гэта Цвікевіч яго вельмі моцна крытыкаваў, казаў, што нельга выявіць душу беларуса, калі не ў беларускай мове. Разам з тым, падсумоўваючы тое, што казаў Цвікевіч, і тое, што пісаў Бессонаў, гэта нам сведчыць пра дзве вельмі важныя рэчы. Па-першае, што ў другой палове 19 стагоддзя у інтэлектуальнай сферы ўсё больш і больш уздымалася пытанне пра самастойнасць Беларусі. Існуе самастойны, самабытны беларускі народ з велічнай культурай, з цудоўнай мовай, добра распрацаванай старажытнай юрыспрудэнцыяй, з правам, што існуе фактычна беларуская цывілізацыя. Аднак, як мы казалі некалькі часу таму, толькі беларускія народнікі ў 80-е гады ўзнялі пытанне пра палітычную самастойнасць Беларусі.
Яны не маглі гэта пытанне ўзняць, каб не было вось такога навуковага грунту. І што яшчэ адным важным пытаннем з'яўляецца, гэта тое, што, як пісаў Бессонаў, як падкрэсліў Ціркевіч, што Беларусь шматканфесійная краіна, якая здольная зрабіць вось такую цывілізацыю, дзе многія канфесіі, хрысціянскія канфесіі, прадстаўнікі гэтых канфесіяў, яны мірна жывуць разам. Яны мірна разам твораць адну культуру. І гэтая культура, яна прыцягальная не моцай той дзяржавы, да якой яна належыць, але моцай сваёй унутранай энергіі, што беларуская культура, она сапраўды здольная запаліць, натхніць. І тут, канешне, у мяне ўзнікае такая паралель з Владзімірам Мулявіным, які прыехаў у Беларусь праз 100 гадоў пасля Бессонава, і ён так моцна ўразіўся беларускімі песнямі, беларускімі вершамі, беларускай культурай, што стварыў легендарныя незабыўныя песняры, якія паўплывалі на гісторыю, культуру Беларусі ўжо 20 стагоддзя. І такім чынам, вось гэта спадчына, якая ёсць, здаецца, яна не працуе, яна проста ляжыць у архівах. Але як толькі прыходзіць навуковец, асабліва замежны, калі ён гэта бачыць, для яго вось каштоўнасць Беларусі, каштоўнасць беларускай мовы, беларускай культуры, гэта як скарб знойдзены. І вось у Бібліі, у Евангеліі ёсць такія словы, што калі нехта шукае каштоўнасць, то знайшоўшы каштоўную цудоўную пэрліну, ён здольны прадаць усё, каб вось яе набыць. І вось гэты такі вобраз таго, што ў чым сіла Беларусі, у чым значэнне Беларусі. У тым, што створана продкамі, яно не з'яўляецца мёртвым, яно жыве. Можа, на нейкі час яно замірае, але пасля ажывае і творыць новую рэчаіснасць. Дзякуй за ўвагу.